Галоўная тэма областной нарады – далейшее повышение добробыту и якости жыцця насельніцтва ў раёнах Брэшчыны. Яе ўдзельнікі, старшыні райвыканкамаў, саветаў дэпутатаў усіх узроўняў, кіраўнікі устаноў і арганізацый. Тыя людзі, ад каго і залежыць у значнай ступені вырашэнне гэтых пытанняў. Диапазон работы органов местного самоуправления очень широкий. Это не только, как мы привыкли, мини-полигоны, кладбища, зоны отдыха, постоянно на слуху. Это еще очень много вопросов, которые волнуют сегодня людей. Это торговое, бытовое обслуживание, образование, медицина, культурный отдых, обеспечение правопорядка, как я говорил, наведение порядка на земле, значит, и так далее, и так далее. То есть сегодня есть о чем нам поговорить. Перш-наперш удзельнікі семінара прааналізавалі вынікі кампаніі па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў. Як адзначыў у сваім дакладзе намеснік кіраўніка вобласці Олег Вялічка, яна прайшла спакойна і арганізавана. Былі сфарміраваны ўсе 220 мясцовых саветаў, выбраны 2962 дэпутаты. Дэпутацкі корпус абнавіўся практычна напалову, а гэта дазволіць і захаваць лепшыя напрацоўкі, і прыўнесці новыя падыходы ў работу. Аб задачах новых саветаў казалі многа. Аб навядзенні парадку на зямлі і аб рамонце дарог, аб эксплуатацыі жыллёвага фонду і эфектыўным выкарыстанні маёмасці, аб дзелавой ініцыятыве і стымуляванні працоўнай занятасці. И, конечно, одна из главных задач народных выбранников – постоянная работа с насельництвом. Главный приоритет депутатской деятельности – активная, системная и постоянная работа депутатов по решению проблемных вопросов в своих округах. Люди должны постоянно видеть своих представителей в избирательных округах, трудовых коллективах, учебных заведениях. Они должны знать депутата в лицо и быть уверенным в том, что он всегда сможет выслушать и при возможности помочь. Менавіта такі падыход да работы ў старасты вёскі Валянціны Якімовіч. Недарэмна яна была названа лепшым старастам Брэскай вобласці. Грамадзяне з любой праблемай адразу звяртаюцца да яе. Вот как-то уже привыкли люди ко мне обращаться. Вот когда избрали меня старостой, они уже привыкли обычно, прежде чем идти в исполком, они идут ко мне и за советом, и за помощью. Разом з Валянцінай Якімовіч дыпломы лепшых атрымалі яшчэ 4 старасты вёсак. Узнагародзілі таксама і лепшыя сельсаветы, і лепшыя калегіяльныя органы тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання. Старшыня лепшага сельсавета вобласці ўжо сёння ведае. Прэмію ў 500 базовых велічынь накіруе на повышение добробыту у вёсках. Потратим, конечно же, средства на благоустройство. У нас много детей, поэтому у нас есть еще в плане закупка детских площадок дополнительных. Возможно, получится еще дополнительно какие-то цветочницы. Развіццё тэрыторый, добраўпарадкаванне, стварэнне камфортных умоў для жыцця – прыярытэтныя задачы ў год малой радзімы. І увагу на іх выкананні павінны скіраваць не только мясцовыя органы ўлады, але і самі грамадзяне. Самое главное, что сегодня звучало, о том, что мелочей просто нет. И поэтому только совместная работа даст результат. Как 2 марта подчеркивал наш президент Александр Григорьевич Лукашенко на отчете правительства о том, что это должна совместная деятельность быть всех органов власти, включая сюда, конечно, и гражданское общество. И когда мы говорим «малая родина», для каждого человека это свое место, которое имеет особое значение, это его земля. А таму прыняць накірункі развіцця малой радзімы мала, варта і кожнаму з грамадзян прыняць у гэтым актыўны удзел. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».